Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А новы тыдзень мы пачынаем размовай з выбітным палітолагам Вольгай Харламавай. Добрый дзень, спадарыня Вольга. Добрый дзень. Ну што ж, нам мінулы тыдзень шмат розных навінаў падкінуў, ёсць што абмеркаваць, але можа быць пачнем з такога, з самага апошняга, што на выходныя выпала, гэта паездка ў Сочы на чарговая сустрэча Пуціна і Лукашэнкі. 2 дні перамаўляліся і ў афіцыйнай, і не ў афіцыйнай абстаноўцы, і ў кабінеце, і ў вадзе Чорнага мора, ўсё што заўгодна. Але вось вынік, вот як вы ацэньваеце вынік гэтых перамоваў? С водой Черного мора перабольшванне. Сёння вот российские СМИ подают информацию, что плавал у Черном море только Лукашенко, потому что холодно, 16 градусов вода. Гарачыя былі перамовы, трэба было астыць. І Путин настойліва прапаноўваў, прычым сам ён не полез, а вот Лукашенко окунуўся в холодной водичке. Ну і той вынік, які мы можам сёння нейкім чынам ацэніць, гэта заяўленыя 500 мільёнаў чарговы 500 мільёнаў крэдыту, якія быццам бы плануе там ці то не плануе ўсё ж таки даць Расія. Але чакайце, вот ўсё ж таки, калі афіцыйныя нейкія СМИ падаюць там гэта як нейкі поспех, але наколькі я разумею, гэта другі транш абяцанага яшчэ ў мінулым годзе дзяржаўнага крэдыта. Прычым гэты другі транш Беларусь чакала ледзь не з канца зімы, калі не раней. Так што ж тут такога, што нарэшце дабіліся, што далі? Ну, гэта мы с вами разумеем, што гэта транш, які даўна чаканы, і ў любым выпадку там плюс-мінус тыдзень мусіў быць пераведзены. І зразумела, што гэтая сустрэча, якая была анансавана літаральна за 3-4 дні, і тое анансавана, што сустрэча мусіць адбыцца ў траўні. Прычым заява аб тым, што сустрэча мусіць адбыцца ў траўні, была зробленая ўжо напрыканцы траўня. Там усяго і траўня заставалось 5-6 дзён. І зразумела, што асноўнай мэтай гэтай сустрэчы было не абмеркаванне транша, было не абмеркаванне тых падзеяў, якія, ў прынцыпе, сістэмныя і якія планамерныя. Мэтай гэтай сустрэчы было авралам абмеркаваць тую сітуацыю, якая склалась пасля таго, як у нядзелю высілкамі Беларусі самалёт Ryanair здзейсніў вымушаную пасадку. І гледзячы па ўсім, гледзячы нават па тым, што нам вынікаў то гэтай размовы не прадставілі, нам вельмі шмат распавядалі, як катались на яхце, як ціснулі руку ў коле, як акунались в воды Чорнага мора, але аб чым была размова, што было асноўным сэнсам размовы, дзеля чаго увогуле гэта сустрэча адбылась, таму што пасля апошняй сустрэчы, што было заяўлена, папярэдняй апошняй сустрэчы, што зараз няма такой неадкладнай патрэбы у асабістых сустрэчах. І ў якасці анонса было заяўлена, што гэта там ужо бліжэй да восені, калі будуць абумоўлены, чарговы раз абумоўлены пакеты пагадненняў па інтэграцыі і ў межах саюзнай дзяржавы, тады вось гэта сустрэча будзе. Ну і мы бачым, што на мінулым тыдні нечаканая абвестка, прычым адбылось насамрэч не адна сустрэча, адбылось 2 сустрэчы. Тут жа быў яшчэ і Мішустін, і ён таксама быў 2 дні. І таксама мы, в прынцыпе, не ведаем, аб чым шла размова. Мы ведаем вельмі невялікую колькасць інфармацыі, якую нам скармілі афіцыйныя СМИ, і па той інфармацыі, якую мы атрымалі,
ні візіт Мішустіна у Менск, ні візіт Лукашенка у Сочи, яны, в прынцыпе, былі непатрэбныя. Да, гэта бягучыя пытанні, гэта бягучыя моманты, якія цудоўна вырашаюцца без асабістай прысутнасці першай і другой асобы дзяржавы. Гэта ўсё, нават калі сказаць, што вот толькі Лукашенко з Пуціным маглі вырашыць гэтыя пытанні, то іх можна было без купання ў Чорным моры і там паціскання Пуцінам рукі коле абысціся тэлефоннай размовай. Адназначна, гэта тэхнічныя пытанні, якія не патрабуюць прысутнасці першай асобы. І яшчэ раз падкрэслю, і другой асобы ў выглядзе Мішусціна ў Менску тыя пытанні, якія былі агучаны, яны таксама не патрабуюць. Але мы бачым, што нават у першы дзень размова людзей, ну, прынамсі Пуціна, у якога, як там кажуць пастаянна Пескоў, што ў яго ні хвіліны свабоднай, нема вольнага часу, ну, і это, в прынцыпе, лагічна, ўсё ж такі кіраўнік адной з мацнейшых дзяржаваў, там, прэтэндэнт на, там, мировое господство і гэтак далей, 5, ледзь не 5 гадзін 15 хвілінаў перамаўляюцца. Пра што? Пра 500 мільёнаў крэдыту другога траншу? Пра тое, ў якія гарады Расіі будзе Белавія лётаць? Ну, пра тое, якая тэмпература ў Чорным моры. Зноў-такі, ну, вельмі важная тэма, якая патрабуе вось гэтых больш за 5 гадзінаў абмеркавання. Таму зразумела, што рэальнай тэмай сустрэчы, рэальнай мэтай сустрэчы быў не транш крэдыту, да і не магчымасць паглядзець на гэта самае Чорнае мора. Дарэчы, вось пытаюцца нашыя гледачы, кажуць, злыя языкі кажуць, што ў Сочы Пуцін паабяцаў 5 мільярдаў. Наколькі гэта рэальна? Ну, калі б вот перада мной сядзеў Дмітрый Балкунец, той бы адразу сказаў, што Расія больш плаціць не будзе, а ваше меркаванне? Апошніх пару дзён узнікаюць размовы пра вялікія з пункту гледжання абывацеля лічбы грошаў. Гэта 3 мільярды, якія Еўропа абяцае Беларусі пасля таго, як тут адбудуцца змены. Да, гэта 500 мільёнаў, зноў-такі, гэта мы разумеем, што 500 мільёнаў у межах нават адносна невялікай Беларусі гэта дробязь, да, гэта не тыя грошы, пра якія увогуле варта так гучна і так пафасна казаць. І, магчыма, гэтая лічба 5 мільярдаў узялась як перабіўка, да, мы можам больш, да, вот нам абяцаюць больш, і гэта, ну, такая спроба зманіпуляваць адчуваннямі, зманіпуляваць уяўленнямі аб тым, хто нам сябра, хто нам не сябра. Гэта як это атрымліваецца, Еўросаюз, Еўракамісія зацвердзіла эканамічны план ЕС для дэмакратычнай Беларусі, а Расія зацвердзіла эканамічны план Расіі для якой Беларусі? Ну, наўрад ці зацвердзіла, але лічба ж з'явілась, да, лічба з'явілась адкульсьці. І, магчыма, гэта якія-небудзь слівы. Ну, і зразумела, што для той Беларусі, калі гэта будзе, калі гэта лічба будзе агучана нават як праект, нават як мэтавая, да, гэта лічба для той Беларусі, якая выгодна Расіі. Прычым гэта, безумоўна, не дэмакратычная Беларусь, але гэта і не та Беларусь, якая ёсць сёння. Бо тая Беларусь, якая ёсць сёння, Расію таксама не задавальняе. Давайте да гэтага пытання крыху пазней. Зараз хацелася б яшчэ ўсё ж такі, калі, на ваш погляд, асноўная тэма гэтай сустрэчы была сітуацыя з самалётам Ryanair, як это падчас папярэдняй сустрэчы нават афіцыйныя СМІ сказалі, Лукашенко далажыў Пуціну. Так зараз Лукашенко дакладаў Пуціну пра вот гэтую сітуацыю? Больш за тое, зараз ён прывёз з сабой яшчэ таемны чамаданчык, у якім незразумела, што было. Перамовы Майка і Ніка 2.0. Можа, ўжо не толькі Майка і Ніка, таму што увогуле апошні скандал і шпіёнскі скандал з самалётам Ryanair, яны сведчуць аб тым, што
у России не просто ёсць зацікаўленасць у магчымасці ўплываць на беларускія падзеі. Расія ўплывае на гэтыя падзеі. Пасля пасадкі самалёта мы і затрымання Пратасевіча мы чулі абвінавачванні ў яго бок аб тым, што Генпракуратура так званай ЛНР высунула абвінавачванні ў бок Романа Пратасевіча ў тым, што ён быў баевіком батальёна Азов. Узнікае такое пытанне досыць цікавае, якое дачыненне ЛНР мае да батальёна Азов. Гэта батальён, які ніякім чынам не сутыкаўся, не перасекаўся з так званай Луганскай Народнай Рэспублікай. Гэта батальён, які дзейнічаў у межах, у дасяжнасці Маріуполя. Зразумела яшчэ, якім чынам там ДНР, але якім чынам, якім бокам там засвяцілася ЛНР, гэта пытанне. І увогуле ўся гісторыя з абвінавачваннямі, ўся гісторыя там журналіст ці не журналіст, ці баевік, гэта гісторыя, якая вельмі актыўна, вельмі гучна раскручваецца якраз расійскімі спецслужбамі, расійскімі сродкамі масавай інфармацыі. В прынцыпе, где-то блізка адно да другого. Да, адно другому не перашкаджае. Гэтак жа, як і гісторыя з шпіёнамі і са спробай перавароту, яна таксама вельмі гучна была пададзена расійскімі медіа. І ўзнікае заканамернае пытанне, а чаму расійскія сродкі масавай інфармацыі так зацікаўлены у раскруткі гэтай інфармацыі, чаму для іх гэта інфармацыя робіцца больш запатрабаванай, чаму яна для іх з'яўляецца больш важнай павесткай, чым нават для беларускіх сродкаў масавай інфармацыі. Таму што беларускія афіцыйныя ўсё ж такі менш увагі надзяляюць гэтым пытаннем, чым расійскія сродкі масавай інфармацыі. Ёсць яшчэ момант. У нядзелю, як толькі адбылась вся гэта гісторыя, як толькі сітуацыя атрымала агласку, расійскія сродкі масавай інфармацыі, яшчэ самалёт не вылецеў з Беларусі, ён яшчэ быў тут. Яны ўжо агучылі версію, якая супярэчыла версіі афіцыйнага Менску, які на той момант казаў, што мы проста ратуем, там тэрарысты, там выбухоўка, там нейкі канфлікт на борце. Расійскія сродкі масавай інфармацыі, прычым і дзяржаўныя, і недзяржаўныя, заяўлялі адкрытым тэкстам, што гэта спецаперацыя. Больш за тое, яны ўжо давалі ацэнкі. Гэта была бліскучая спецаперацыя, гэта была бездакорная спецаперацыя, і гэта была спецаперацыя, якую Лукашенко рызыкнуў правесці, і ён атрымаў той вынік, на які ён спадзяваўся. Я вам скажу больш, мне расійскія калегі казалі, што раніцай у суботу супрацоўнікі аднаго буйнога інфаагентства расійскага атрымалі загад ад кіраўніцтва нікуды асабліва не разыходзіцца, таму што чакаецца такая вельмі выбуховая навіна з Беларусі. Але пра іншае, ўсё ж такі сітуацыя вось гэта, добра, паехаў Лукашенко, там ўсё ж такі саюзная дзяржава, расказаць пра ўсю гэтую сітуацыю Пуціну, абмеркаваць там ўсё. Я чытаю асобныя там тэлеграм-каналы расійскія, хутчэй за ўсё, якія падаюць такое, яны нібыта ліберальныя, якія расказваюць пра тое, што Лукашенко кінуўся да Пуціна, каб за яго спіной схавацца ва ўсёй гэтай сітуацыі, атрымаць падтрымку, і маўляў, я тут в доміке, дядя Володя тут мяне таксама прыкрые. А там, маўляў, не, асабліва прыкрываць не захацелі. Як вам падаецца, ўсё ж такі пазіцыя Масквы ва ўсёй гэтай сітуацыі? Якая яна будзе? Я ўсё чакаю, калі будзе такая сітуацыя, калі Лукашенко стане настолькі таксічным, што яго не будуць выклікаць на дыван.
Таму што апошніх 2 сустрэчы, нават апошніх 3 сустрэчы, яны выглядаюць не як паездкі са спробай знайсці дапамогу. Яны выглядаюць як паездкі для атлупу, калі старэйшы брат выклікае дзеля таго, каб прад'явіць пэўныя прэтэнзіі і прадэманстраваць нездатнасць да пэўных учынкаў і да пэўных рашэнняў. І калі вот папярэдняя сустрэча, яна выглядала як справаздачная і апраўдвацельная пасля візіту ў Азербайджан да Аліева, то вось гэтая сустрэча, яна выглядае як не дапрацавалі, не дарабілі, да не адпрацавалі версію. І атрымалось, што тыя пляны, тыя мэты, якія пераследавались у гэтай вот гісторыі Расіі, тое, што яна там ёсць, як бы вельмі цяжка з гэтым не пагадзіцца. Яны не былі дасягнуты у пэўнай меры. Таму што сама аперацыя, она выглядала сырой. Да яна крыху пазней пачалась, чым гэта было б лагічна, бо самалёт ужо практычна вылецеў з паветранай прасторы Беларусі. Не была адпрацавана версія, а дзеля чаго адбылась гэта пасадка. Сняць чалавека з борта, гэта быў канфлікт на борце, і гэты канфлікт быў настолькі моцны, што яго трэба было гасіць на зямлі, ці гэта ўсё ж такі выбухоўка. І выглядалі ўсе спробы апраўдацца вельмі наіўна, вельмі непрафесійна і вельмі так па-аматарску. І вось гэта паездка, яна таксама выглядае не як паездка дзеля таго, каб атрымаць падтрымку, не як паездка дзеля таго, каб абмеркаваць склаўшуюся сітуацыю з пазіцыі роўных. А яна сапраўды выглядае як паездка з гэтым чемаданчыкам, адсправаздачыцца, апраўдацца і атрымаць нейкія надзеі на тое, што ў будучым сітуацыя будзе выпраўленая. Наш глядач задае пытанне з нагоды вашых слоў, якія прагучалі. Слава Бо пытаецца, чаму Беларусь, якая ёсць сёння, не задавальняе Расію? Здавалася б, да, такі пры ўладзе той чалавек, якому што скажуць, фактычна то і зробіць. Троху упіраецца, канешне, там дзе-то па інтэграцыйных картах, але ў прынцыпе-то, Тая Беларусь, якая ёсць сёння, гэта вынікі дамовы з цалкам іншай Расіі. Гэта вынікі дамовы з Расіяй 90-х гадоў і з Расіяй Ельцына. Зараз Расія іншая, зараз уяўленне Расіі аб тым, якія мусяць быць былыя саюзныя рэспублікі, таксама іншае. І калі Расію Ельцына цалкам задавальняў знешні лаяльны беларускі ўрад, беларускія улады, то Расію Пуціна не задавальняюць знешне лаяльныя. Для Расіі Пуціна патрэбныя пэўныя дзейсныя меры, патрэбная пастаянная дэманстрацыя не проста лаяльнасці, патрэбна пастаянная дэманстрацыя падтрымкі і пастаянная дэманстрацыя прыняцця любых рашэнняў Расіі. Таму што зноў-такі мы бачым, чарговы раз усплыло пытанне Крыму. І калі раней гэта пытанне падымаў збольшага Салаўёў, у якога гэта хворае пытанне, хворая тэма, то зараз гэта пытанне падымаецца ўжо з нагоды Белавіі. Ці палеціць Белавія в Крым? Мільёны беларусаў мараць адпачываць у Крыму. Мараць адпачываць у Крыму. І кіраўніцтва Белавіі абмяркоўвае гэта пытанне. Калі ў свой час было прынята рашэнне, што Белавія не летае ў Крым, бо гэта супярэчыць міжнародным пагадненням, бо гэта супярэчыць таму рэгламенту, які ёсць у межах ІКАО, то сёння гэта пытанне ўжо абмяркоўваецца. Прычым яно абмяркоўваецца сур'ёзна, яно абмяркоўваецца як той варыянт развіцця падзею, які можа быць.
І адзінае, на што робіць такі акцэнт кіраўніцтва Белавіі, што да мы гатовы, але нам патрэбна палітычнае рашэнне аб тым, што Крым з'яўляецца часткай Расіі. Аб гэтым кажуць ужо не толькі расійскія сродкі масавай інфармацыі, аб гэтым кажуць не толькі расійскія чыноўнікі, аб гэтым ужо пачынаюць узгадваць і беларускія чыноўнікі. Вот Расіі Пуціна патрэбна менавіта такая Беларусь. Велена прызнаць Крым, прызналі. Велена прагаласаваць у межах ААН, прагаласавалі. Велена набываць той газ, тую нафту, якую лічыць патрэбным Расія, так і зрабілі. Бо для той Беларусі, якая ёсць зараз, для беларускай улады каштоўнасцю з'яўляецца улада. А Расіі, якая ёсць зараз, важна, каб у Беларусі не было, неважна у якой Беларусі, у Беларусі там новай, старой, сённяшняй, каб у Беларусі не было увогуле сваіх зацікаўленасцяў. Гэта сатэліт, які цалкам жыве інтарэсамі свайго гаспадара. То есть такая обновленная версия БССР. Вельмі обновлена. Калі вот у ААН прадстаўлена як незалежная дзяржава, да. Але фактычна сатэліт Масквы. Да, які нават не абмяркоўвае рашэнні, якія прынятыя ў Расіі. Словы Пуціна про тое, вот глядзіце, раней, вот пачынаючы там з канца 19-го года, пастаянна Москва прыспешвала Мінск па гэтых інтэграцыйных картах. Давайте скорее уже подписывать. Вот у нас же ж тут вот яшчэ ў 90-м там, якім там годзе, 98-м былі складзеныя ўсе дамовы па саюзнай дзяржавы, давайте ўсё это нарэшце рэалізоўваць. Хутчэй. І раптам Путін кажа: мы будем паступова развіваць інтэграцыйныя працэсы. С аднаго боку можна сказаць: можа, троху адчапіліся, а з другого боку, а ці не іх падазрона гэта выглядае, ці не наадварот, нам-то сказалі паступова, а самі там нейкімі павышанымі тэмпамі зараз возьмуцца за ўсе працэсы. Як вам падаецца? Зміцер, мы с вами у мінулы, калі я правильно памятаю раз, размаўлялі аб тым, чаго варта баяцца, чаго варта апасацца. І я казала, што тое, што кажется услых, тое, што кажется вот на публіку, гэта тое, на што не варта звяртаць увагу увогуле. Варта звяртаць увагу на тое, чым збіраюцца, што збіраюцца прыкрыць вось гэтымі гучнымі словамі. Між іншым, ужо няма карт. Ужо Расія сказала, што гэта састарэлыя паняцці, гэта састарэлыя тэрміны, і зараз ёсць дамовы, зараз ёсць мэты, да якіх трэба ісці, і вот да восені пэўныя мэты, пэўныя пратаколы аб намерах будуць падрыхтаваныя. І заява Пуціна аб тым, што мы так моцна і не імкнемся да інтэграцыі, гэта спроба схаваць штосьці іншае. Спроба схаваць, я думаю, што перш за ўсё жаданне эканамічна не проста аслабіць Беларусь, як бы аслабляць ужо няма куды. І так слабыя проста ўжо неверагодна. Але і юрыдычна аформіць вось гэта аслабленне. Юрыдычна перавесці тыя кампаніі, тыя рэсурсы, якія цікавяць Расію, у маёмасць, ва ўласнасць Расіі, не як дзяржавы, а пэўных расійскіх прадстаўнікоў. Таксама нагадаю, таксама дазволю сабе пэўнае такое адступленне крыху ў бок. Гісторыя з Арменіяй. Арменія незалежная дзяржава. Арменіі далі магчымасць пагуляцца ў дэмакратыю з Пашынянам, але... Вулічную дэмакратыю. Вулічную дэмакратыю, так, але Арменіі не належыць нічога з таго, што знаходзіцца на тэрыторыі Арменіі. Самая простая энергетычная сістэма Арменіі належыць Расіі.
І ўзнікае пытанне, да, як можна быць незалежнай, як можна быць самастойнай дзяржавай, калі асноўныя сферы эканомікі, калі асноўныя накірункі, якія забяспечваюць вось гэтую незалежнасць, яны належаць краіне, якая зусім не зацікаўлена ў незалежнасці. І вось гэтыя размовы аб тым, што нас не цікавіць, мы не імкнемся, да, да хуткай там інтэграцыі, яны і дэманструюць, што да, мы не імкнемся да хуткай палітычнай інтэграцыі. На сёння яна Расіі не патрэбна і невыгодна. Але падчас вось гэтых размоваў аб неспешнай выпрацоўцы планаў адбываецца тое, што Беларусь губляе рэшткі эканамічнай самастойнасці. Да, з атамнай станцыі, якая фактычна належыць Расіі, бо Расія за яе заплаціла. Нафта, якую мы экспартуем, нафтапрадукты, да, якія таксама экспартуюцца праз расійскія порты. Сістэма дарожная Беларусі, чыгунка Беларусі, якая цікавіць Расію, і інфраструктуру якой таксама зараз руйнуюць. Да, гэта чыгунка, якая не працуе не тое, што на максімум магчымасцяў. Да, яна, асабліва гэта тычыцца пасажырскіх перавозак. Іх зараз практычна няма. І Расія, як з барскага плеча, кідае некалькі рэйсаў чыгуначных, якія можа беларуская чыгунка здзейсняць. Ну, а зараз яшчэ і Белавія, якая згубіла магчымасць здзейсняць, рэалізоўваць большасць сваіх рэйсаў. А Белавія гэта не толькі палёты, да? Белавія гэта новыя самалёты, якія ўзятыя ў лізінг, і мы не ведаем умовы лізінга, але звычайна гэтыя умовы досыць жорсткія, і акрамя бачных рэчаў кшталту там штомесячных там ці штоквартальных выплат, яны прадугледжваюць яшчэ як варыянт пэўную колькасць гадзінаў налёта у гэтых самалётаў, да? А няма куды летаць. Адпаведна, не выконваюцца умовы лізінга, і гэтыя самалёты могуць быць проста забраныя. Альбо летайце туды, куды вам дазваляюць. Да, вот вам даецца магчымасць летаць в Крым, і для вас гэта адзіная магчымасць захаваць, хоць фармальна, але захаваць Белавію. Гэтых вось магчымых патэнцыйных пакупнікоў Расіі не можа стрымаць той момант, вот колькі разоў абмяркоўвалі, што, маўляў, ва ўсім свеце Лукашэнку не прызнаюць легітымным кіраўніком, і любыя дакументы, продажы там нейкіх там актываў, прадпрыемстваў, якія падчас яго кіравання адбудуцца вот зараз, там, скажем, вот, заўтра, паслязаўтра, то новая ўлада можа сказаць, што мы не прызнаем гэтыя... Новая ўлада можа сказаць што заўгодна, але у свеце, у міжнародным прыватным праве ёсць пэўныя правілы, ёсць пэўныя умовы, і калі фармальна гэтыя умовы выкананыя, скасаваць такія дамовы практычна немагчыма. І на скасаванне такіх дамоваў у свой час пагарэла Венесуэла. Таму што былі дамовы канцэсіі, якія былі разарваныя ў парушэнні вось якраз міжнародных правілаў, і не адбылась кампенсацыя, да? Таму што, ну, умоўна кажучы, Аэрафлот набывае Белавію. Аэрафлот кажа, мы ўклалі грошы, мы ўклалі рэсурс, да, мы папрацавалі там над рэбрэндінгам Белавіі, верніце нам грошы, па-першае, а па-другое, упушчаную выгаду. І Беларусь, новая Беларусь, новыя ўлады, неважна, яны могуць скасаваць дамову, але яны мусяць выканаць тыя патрабаванні, якія да іх з'яўляюцца як наступствы скасавання такіх дамоваў. Таму гэта і невыгодна, і малаверагодна. Адыграць назад такія рэчы практычна немагчыма. Арменія не адыграла назад згубу для сябе энергетычнай сістэмы, таму што гэта дорага, гэта непапулярна, і гэта амаль нерэальна.
Давайте з усходу на поўдзень у сітуацыі, калі вось як вы кажаце, эканоміка вельмі складанай сітуацыі, грошай хочацца пашукаць дзе толькі заўгодна, і ў гэты момант Беларусь адмаўляецца ад паставак ва ўкраіну 95-го бензіна. А там яна, здаецца, займае 50% рынка. Што-то каля таго. Што гэта? Ну, пакуль што яшчэ няма рашэння аб скасаванні паставак. Таму што была нейкая цьмяная заява, пасля гэтай заявы была не менш недакладная заява, што гэта рашэнне яшчэ не прынята, што гэта як адно з магчымых наступстваў тых несяброўскіх выпадаў, якія дазваляе сабе Украіна ў бок Беларусі. Ну, далей ідзе традыцыйная рыторыка, што мы іх падтрымлівалі, да, мы іх падтрымліваем, мы столькі для іх зрабілі, а яны неўдзячныя, не ацэнілі, да і дазваляюць сабе закрываць украінскае неба для беларускіх самалётаў. Таму пакуль што гэта толькі, нават не палітычная заява, да, гэта намёк на палітычную заяву, рашэння няма. І насамрэч, канешне, калі гэта рашэнне з'явіцца, яно будзе вельмі некамфортнае для Украіны і яшчэ больш некамфортнае для Беларусі, прычым не толькі на сёння, але яшчэ і на заўтра. Як бы не развівались падзеі, як бы якая б сітуацыя не была ў Беларусі праз умоўны год, 2, 3, вернуцца на рынок Украіны з 95-м бензінам, з каля 50% рынка ў Беларусі ўжо не атрымаецца. Як і вернуцца на еўрапейскі рынок з калійнымі ўгнаеннямі, з МЗКТ, калі з гэтага рынку украінскага, еўрапейскага, брытанскага да Беларусь сыходзіць, яна сыходзіць ні на год, ні на 2, ні на 3. Гэта эканоміка. Той, хто прыйшоў, той, хто прыйдзе замест, безумоўна, ён не будзе гатовы на шырокі жэст і на тое, каб даць магчымасць Беларусі ў гэтыя сегменты, у гэтыя нішы вернуцца нанова. Ну, ось куды не павернешся, і так не вельмі добра, і так пагана. І ось слухач-глядач наш Міхал 1569, паслухаўшы уважліва ваши все тэзы з двух бакоў ацэнкі, пытаецца: так што ж, Вольга Харламова прасоўвае тэзіс Ігора Тышкевіча: без Лукашэнкі Беларусь губляе усялякія шансы на развіццё? І я не бачыла такога тэзісу у Ігора Тышкевіча, і тым больш я такі тэзіс не агучваю сама, таму што любы чыноўнік, неважна хто ён, міністр, прэзідэнт, прэм'ер-міністр, да, гэта толькі функцыя. І пакуль мы не навучымся ставіцца да чыноўнікаў, выбраных, прызначаных, як да функцыі, мы не здолеем пабудаваць новую Беларусь. Да новая Беларусь, тая Беларусь, аб якой мы марым, гэта не Беларусь пэўнай асобы. Да, гэта не лукашэнкаўская Беларусь, гэта не якая-небудзь яшчэ Беларусь. Гэта сама па сабе Беларусь. Выдатна. Вот фактычна, можна сказаць, закончылі такой вот, ну, я не ведаю, думкай годнай для абмеркавання ў нацыянальнай ідэі у пошуку. І на заканчэнне, на сёння, якія галоўныя пагрозы, з якога боку вам бачацца для Беларусі? І на сёння, і на ўчора, і на год, і на 10 год таму асноўная пагроза для Беларусі – гэта ўсходні сусед. І зноў-такі, пакуль мы не зразумеем, што мы тут спрабуем абмяркоўваць прыярытэты, да, мы адразу разбярэмся з унутранымі праблемамі, мы зменім, а пасля мы будзем разбірацца з Расіяй, пасля мы будзем разбірацца з беларускай мовай, пасля мы будзем разбірацца з беларускай культурай і гісторыяй. Так вот, пакуль мы спрабуем выстаўляць гэтыя прыярытэты, мы губляем Беларусь. Таму што ёсць пытанні,
ёсць моманты, якія па-за прыярытэтамі. У тым ліку мова, традыцыі, да, культура, гісторыя і пагроза. Бо калі мы ведаем гісторыю Беларусі, мы ведаем, што заўсёдная пагроза гэта была пагроза з усходу. І вот у 21 стагоддзі сітуацыя не памянялась. Яна як была пагрозай, так і ёсць Расія. Да, шкада толькі, што не ў нашых сілах ўзяць некуды Беларусі перанесці ў іншы, ці Расію. Взять и отсунуть вот так вот ногой. Ну, нас тут все задавальняе, да, гэта наша земля. Да, значыцца, неяк вот пагрозу трэба адсоўваць у бок. Дзякуй вялікі. Вось такія прагнозы і аналітыка ад палітолага Вольгі Харламавай. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры з сумесным Еўрарадыё і Е-прамовы.